выкрикивал антидержавные лозунги «Живе Беларусь». В Беларуси должно появиться Министерство счастья. Все мы хотим быть счастливыми. Мова – вельми важный чинник. Якая Беларусь и як живе? Идеальная Беларусь – это когда белорус, он приезжает в Беларусь зачем-то, но большую часть времени проводит в Таиланде. Як примусить стадион не кричать «Живе Беларусь»? Як? Ніяк. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». У студыі для вас працуюць пастаянныя вядучыя Максим Гарунов, Зміцер Лукашук і наш сённяшні госць, папулярны беларускі журналіст. Не памылюся, калі скажу, што адзін з самых чытаных, самых любімых і самых цытуемых калумністаў нашай краіны Светлана Калінкіна. Добрый день. Светлана, давайте ў тэрмінах вызначымся, бо нас часта гэтым папракалі, што мы абмяркоўваем нацыянальную ідэю, не вызначыўшыся з тым, што ж гэта такое. Так вось, нацыянальная ідэя, гэта што? На мой погляд, гэта ідэя і ёсць. Ідэя, якая аб'ядноўвае большасць людзей, якія жывуць у гэтай краіне, якія не яе ворагі, якія жадаюць яе далейшага існавання. На сённяшні дзень можна сказаць, што вот нацыянальная ідэя ёсць, але, можа быць, мы пра яе не ведаем, ці ведаем, але не ўсведамляем гэтага. Для мяне нацыянальная ідэя ў Беларусі ёсць. Гэта ідэя, якая пайшла ў масы, гэта ідэя, якая гучыць заўсёды, прычым без усялякага ўдзелу дзяржавы і наадварот, нават пры забароне з боку дзяржавы. Успомніце, што скандуюць беларускія стадыёны. Людзі зусім далёкія ад палітыкі, людзі, якія не ў апазіцыі, а хто нехта можа і ў апазіцыі, нехта можа і ва ўладзе. Яны скандуюць адзін і той жа лозунг «Жыве Беларусь». Гэты лозунг нават насуперак таму, што рабіла наша дзяржава, ужо гучыць і на праўладных канцэртах, бо артысты, якія там выступаюць, не разумеюць, у чым крамола. І успомніце, Ліка Ялінская на канцэрце ў Дзень незалежнасці выкриквала «Жыве Беларусь». І, на мой погляд, гэта, канешне ж, абсурд сённяшняга дня, калі нашы суды там у пратаколах пісалі людзям, выкрикваў антыдзяржаўныя лозунгі «Жыве Беларусь». Бо па логіцы далей ідзе, што дзяржаўны лозунг, праўладны, прадзяржаўны, гэта «Памры Беларусь». Ну, абсурд проста. Але гэты абсурд так, ён існуе. Улада наша не хоча прыняць гэты лозунг, але відавочна, што ён ужо жыве ў краіне, ён ужо жыве сярод людзей, і гэта ёсць нацыянальная ідэя. Жыве Беларусь. А вось далей ужо тое, што там спецыялісты кажуць, там патрэбны канцэпцыі, нейкае развіццё, якая Беларусь і як жыве. Вось да гэтай ідэі ўжо патрэбная расшифроўка. І тут мы можем спрачацца. Вот смотрите, вы сказали, что национальная идея – это то, что объединяет людей. Вот смотрите, объединение, мы знаем миллион вариантов объединения людей, например, профсоюз. Люди объединились для того, чтобы защищать свои права в конфликтах с работодателем. Да, мы знаем церковные парафии. Да, люди объединились для того, чтобы вместе молиться в церкви и для того, чтобы вместе содержать священника и ухаживать за своей церковью. Мы знаем, ну, допустим, какие-нибудь объединения юных экологов, которые вместе чистят леса от мусора. Да? Вот белорусская национальная идея, она объединяет... То есть всегда есть какая-то повестка. Мы объединяемся не просто так, а для чего-то. Да, какая-то вот, что-то предполагается, что вот не могли бы вы нарисовать, набросать, вот белорусы объединяются для чего? Вось гэта то, пра што я казала. Жыве то жыве, і Беларусь то Беларусь, але якая Беларусь? Вось гэта і будзе парадак дня. Якая Беларусь? У якой Беларусі мы хочам жыць? Якую Беларусь мы хочам пакінуць сваім дзецям? Якую мы хочам яе бачыць? Ну і зразумела, што ў кожнага свае погляды. Нехта ў нас сцвярджае, што гэта павінна быць там хрысціянская краіна і на нейкіх хрысціянскіх каштоўнасцях і адстойвае гэтую думку. Я яе не падзяляю. Я лічу, што ў краіне ёсць Беларусь, ну, па-першае, шмат канфесійная, а па-другое, шмат атэістаў, пра якіх мы забываем, якія цудоўныя людзі і гэтаксама маюць права на свае погляды.
Таму я б для сябе ўсё ж такі, я лічу, што трэба адбіраць нейкія такія крытэрыі, якія аб'ядноўваюць максімальную большасць людзей. Якая я разважала так. Які крытэр аб'ядноўвае амаль што ўсіх людзей. Шчасце. Усе мы хочам быць шчаслівымі. І зразумела, мы хочам, і таму мне падаецца, што было б вельмі правільна у якасці такой канцэпцыі вылучыць шчаслівая краіна, у якой жывуць шчаслівыя людзі. Я ведаю, што ў некаторых краінах нават ёсць міністэрствы шчасця, якія, гэта больш тычыцца арабскіх, праўда, краін, на іх мы у гэтым сэнсе не заўсёды можам арыентавацца, але само па сабе, што людзі дайшлі да таго, што рашэнні дзяржавы павінны быць такімі, каб людзям было добра жыць у гэтай дзяржаве. Вось у нас, можна сказаць, там, рэфармуем сістэму аховы здароўя. Так? Цудоўна, што мы рэфармуем, там нешта для яе купляем, але калі гэта толькі складанасці людзям, што яны год будуць стаяць на самы сучасны там нейкі тамограф, які закупілі, то каму добра ад такой рэформы сістэмы здароўя? Вось мне падаецца, што вось гэты тэрмін шчаслівы, мае права на існаванне, і ён такі абагульняючы. Далей яго расшыфроўваем. Якой павінна быць Беларусь, каб мы былі шчаслівыя людзі, беларусы, каб краіна была шчаслівая. Некаторыя кажуць, мы павінны жыць заможна. Это богата, заможна. Мы павінны быць такімі, у нас добрая павінна быць эканоміка, мы самі павінны мець там добрыя заробкі, пенсіі, там, стыпендыі, не ведаю, ўсё, што заўгодна. Але у нас ёсць прыклады, як мільярдэры сядзяць за кратамі. І ў іх ёсць грошы, і яны не бедныя людзі. І гэтых грошы там не панаходзілі, яны застаюцца на нейкіх рахунках. Яны вельмі заможныя людзі. Але ці шчаслівыя яны? Таму я б другім крытэрам выбрала ўсё ж такі вольная Беларусь, свабодная Беларусь, свабодная, вольная як краіна, так і людзі, якія адчуваюць сябе ў сваёй краіне свабоднымі людзьмі, якія маюць права голаса, якія маюць права выбара, якія ведаюць, што суд у любым выпадку будзе справядлівым, што ніякага міліцэйскага бязмежжа ці судовага, ці там спецслужбоўскага быць у гэтай краіне не можа. Каб мы адчувалі сябе ў сваёй краіне свабоднымі людзьмі, і каб наша краіна не была там нечым пратэктаратам, ці не была пад нейкім знешнім кіраваннем, каб яна была свабоднай краінай. І як гэта зрабіць далей? Расшифроўваем, калі то, на мой погляд, я пабрала гэта тэрмін сучаснае, современнае. Сучаснае, гэта тычыцца і эканомікі, гэта тычыцца і культуры, гэта тычыцца і ўвогуле падыходаў да таго, як будуецца жыццё краіны. Бо можна будаваць Савецкі Саюз, як мы будавалі там мінімум 10 гадоў і жылі гледзячы там па нашых тэлеканалах, як цудоўна было ў савецкія часы, як колькі там каштавала калбаса, якая вялікая памылка, што няма Савецкага Саюза. Але яго няма, ўсё, гэта мінулае. Хопіць быць некрафіламі і маліцца на тое, чаго ўжо няма і што памёрла. Трэба глядзець у будучыню. Трэба арыентавацца на будучыню. Трэба, калі мы думаем пра тое, каб жыць заможна, трэба, каб у нас была сучасная эканоміка, трэба, каб у нас людзі былі сучаснымі, каб яны ўмелі працаваць у новых умовах. Вось, карацей, я б выбрала шчаслівая, свабодная і сучасная. Всякие другие страны арабские делают министерство агитации и пропаганды, а в Беларуси должно появиться министерство счастья. Не, ні ў якім разе, якраз у іх і ёсць міністэрства шчасця.
І ну, яны там са сваёй нафты нейкія вялікія нарадзілася дзіця, яны там вялікія сумы, там дзесяткі тысяч даляраў на яго. Але ну, на мой погляд, шчасце не ў грашах. Хаця, канешне, добра, калі яны ёсць, і яшчэ лепш, калі іх шмат. Але шчасце ў іншым. У дадзеным выпадку шчаслівая краіна гэта людзі, каб людзі не хацелі з'язджаць з гэтай краіны, каб яны хацелі ў ёй жыць, каб ім у ёй было добра, утульна, каб яны не баяліся ні дзяржаву, ні ўладу, ні прадстаўнікоў дзяржавы. Ясна, што мы не зробім кожнага чалавека шчаслівым, бо відавочна, што гэта такая мара, але як грамадзяне краіны, каб яны былі шчаслівымі, ну, гэта як мінімум, і мне падаецца, што гэта дзяржава можа зрабіць, просто нават не ўмешваючыся у жыццё, прыватнае жыццё людзей, у іх нейкі бізнес, не кантралюючы занадта, і кожны раз свае рашэнні правяраючы на тым, як гэта адгукнецца на людзях. А можете пример привести вот такой счастливой страны? Вот вы бы хотели, чтобы Беларусь была примерно вот такой вот, 1-2 страны, может 3? Ну, мне цяжка сказаць. І кажуць, што ва ўсіх рэйтынгах шчасця самыя шчаслівыя гэта цёплыя краіны, дзе цэлы год сонца, дзе не трэба там нават шмат працаваць, і яны мала зарабляюць, там нейкія там, напрыклад, на Тайване. Але яны заўсёды усміхаюцца, яны ўсіх любяць, у іх усё добра, і ў іх нават цудоўны кароль, які там у рваных джинсах прыязджае на афіцыйныя візіты, і ўсім у краіне добра, і ежы хапае, і грошай хапае, і сонца хапае. Я так, не магу сказаць, што нам трэба арыентавацца на Тайвань, хаця каб беларусы усміхаліся, вось я зараз ехала, у метро ехала, і нейкі такі ўжо вагон стаіць, ні адной усмешкі, нават ніводнага такога, гучнай размовы нейкай няма, такі нейкі зацятыя такія праблемамі сваімі. Канешне, я б хацелася, каб людзі больш усміхаліся, больш радаваліся, не чакалі ад кожнага новага дня нейкай па галаве нейкага удару, які адбудзецца там, бо заднім чыслом прынялі падаткі, цяпер як іх выплачваць за 2 гады, ці там, ці яшчэ нешта. Але, напрыклад, я думаю, што тут трэба ўзяць ад кожнай краіны па крыху. Напрыклад, мне вельмі падабаецца прыклад Амерыкі, дзе Злучаныя Штаты, па-першае, даюць надзею кожнаму, з якой бы ты сям'і не быў, але калі ты, нечым выбітны, хоць рэпер, хоць айцішнік, хоць яшчэ, акрамя, можа быць, палітыкі, ты можаш стаць мільянерам, і ніхто не спакусіцца на гэтыя твае грошы. Гэта цудоўная была амерыканская мара, цудоўная, яны гэтым заклікалі эміграцыю, заклікалі лепшыя розумы, напэўна, але мне больш падабаецца тое, што Злучаныя Штаты маюць абавязак бараніць сваіх грамадзян у любой краіне свету, што б з імі не здарылася. Вось Беларусь адназначна нікога бараніць не будзе, у сваёй краіне дзяржава не бароніць беларусаў. Ясна, што за межамі гэта тым больш не тычыцца нашай дзяржаве. Мне падаецца, што вось такія кропкі і трэба шукаць. Як прымаць рашэнне дзяржаўным органам, каб гэтыя рашэнні былі на карысць людзям, каб яны былі зразуметы людзям. Можа, не адразу, можа... карацей, вось гэту сістэму стрымак, палітычнай рэформы і трэба рабіць і распрацоўваць, каб укласціся ці наблизиться до гэтага слова «счастливо». Очень понравилась связь счастья и солнца. Можно ли сказать, что, в общем, незалежная Беларусь, развитая Беларусь, в которой все будет по-настоящему, это такая Беларусь, в которой белорусы будут иметь возможность как можно больше времени проводить в странах, где постоянно светит солнце. То есть идеальная Беларусь — это когда белорус, он приезжает в Беларусь зачем-то, но большую часть времени проводит в Таиланде. И вы заходите в метро белорусское, и вы видите людей, у одних сходит загар тайваньский, другие готовы сейчас поехать за тайваньским загаром, другие только-только приехали, прямо
темнокожие стали. Да, то есть, в общем, идеальная Беларусь — это Беларусь, которая, в общем, наполовину переехала в теплую страну. Нет, так сказать нельзя. Я как раз думаю, что и национальная идея, и все напрацоўкі для того, каб гэта ідэя жыла і была сапраўды жывой, павінны быць, каб беларусам было ўтульна ў сваёй краіне. Але калі яны хочуць паехаць некуды, адпачыць, ці папрацаваць, ці павучыцца, ці калі патрэбна палячыцца, каб у іх была такая магчымасць. Ну і кліматолагі кажуць, што да нас ужо прыходзіць сонца, што хутка у нас тут будзе клімат як ва ўкраіне, у нас сваё будзе сонца. Мора, праўда, Я няма. думаю, што ў Беларусі будучая, пра якую кажа Светлана, наши тэхнічныя здольнасці будуць такія, што мы самі будзем рэгуляваць колькасць сонечных... Мора зробім. Да, мора, да, зробім, выкопаем. То есть, смотри, получается, счастливая Беларусь — это Беларусь, у которой есть свое отдельное белорусское солнце, которое будет компенсировать недостаток натурального солнца. Счастливая Беларусь — это Беларусь, где мы сегодня выезжают, белорусы на море, как вы правильно кажете, усе імкнуцца не толькі таму, што там мора і сонца. Многія едуць там просто там на экскурсіі. Ці просто змяніць вочы, ці па самых розных прычынах. Ад праблем сваіх з'ехаць, просто адпачыць, бо тут няма магчымасці для добрага адпачынку. Каб людзям просто было ўтульна ў сваёй краіне, каб яны заўсёды хацелі у яе вяртацца, не толькі з'ехаць, але калі з'ехаць, то часова, там можа на мора, можа, я не ведаю, да нейкіх там гістарычных там помнікаў, можа на нейкія неверагодныя там даследаванні ў акеане, каб яны мелі магчымасць такую, калі яны каб чалавек мог рэалізавацца, рэалізаваць сябе ў гэтай краіне. Якая б не была гэта рэалізацыя? Жыць тут, будаваць тут дом. А у нас сёння людзі не ведаюць, як там кватэру купіць, аднапакаёўку, бо няма такіх даходаў у людзей, каб яе купіць. А ясна, што кожнаму чалавеку хочацца мець свой дом, у якім добра, утульна, спакойна і дзецям, а лепш яшчэ і ўнукам. Каб гэты дом быў вялікі, усіх мог прыняць, і не думалі, як усім размясціцца ў адным пакойчыку разам з бацькамі і з бабулямі. Каб было ўтульна тут, каб была магчымасць паехаць, каб чалавек беларус, ганарыўся тым, што ён беларус, каб ён любіў гэтую краіну, а не баяўся яе, не збягаў з яе. Нацыянальная ідэя «Жыве Беларусь», але гэта «Жыве Беларусь» не такім поглядам у мінуўшчыну, не жыць мінулымі перамогамі, там, Вялікім княствам літоўскім ці БНР, а жыць менавіта поглядам у будучае. «Жыве Беларусь» у будучым. На мой погляд, «Жыве Беларусь», гэты лозунг, гэты вокліч, ён якраз універсальны, бо ў ім спалучаецца і мінулае, і будучае. Мы ведаем гісторыю, так? Мы ведаем, адкуль прыйшоў гэты вокліч. Мы ведаем, што гэта вокліч надзеі нашых продкаў на суверэнную беларускую дзяржаву, надзеі, якая пры іх не збылася, якая збылася толькі пры нас. Само слова «жыве» ў Беларусі, я нагадаю, мае не просто сэнс вось такога фізічнага існавання. Вот успомніце, вы прыязджаеце там у беларускую вёску, і пачынаеце распытваць там пра нейкіх там знаёмых. Як там Валя? Што Валя там працуе ў магазине, ў школе, мужик п'е, там так-сяк, Валя. Як там, не ведаю, Фёдор? О, Фёдор. Фёдор ужо зусім спіўся, што Фёдор. А як там Васіль? А Васіль жыве. У нас не проста жыць існаваць, а жыве гэта заможна, добра сябе пачувае, жыве. І жыве гэта погляд у будучыню, каб гэтая краіна, калі яна ўжо ёсць, каб яна існавала і праз стагоддзі, каб мы яе пакінулі і дзецям, і ўнукам. Таму, як мне падаецца, тут спалучана проста ўсё. І мінулае, і сённяшні дзень, і будучыня. Кажучы пра «Жыве Беларусь», што гэты вокліч скандуюць шмат хто,
шмат дзе і незалежна ад таго, на якой мове ён размаўляе. Шмат хто з удзельнікаў нашай праграмы звяртаў асаблівую увагу на тое, што мова вельмі важны чыннік і да нацыянальнай ідэі таксама. Вот все ж таки мова, наколькі яна важна? Конечно, гэта вельмі важна, гэта самаідэнтыфікацыя. Мова гэта самаідэнтыфікацыя. Жыве Беларусь, беларускамоўны вокліч. Зразумелы ўсім, нават тым, хто беларускую мову, як яны сцвярджаюць, не ведаюць, хаця я перакананая, што усе, хто жыве ў Беларусі, мову ведаюць. Можа, не гаворыць на ёй, можа, баяцца пісаць, можа, горш, можа, лепш, але ведаюць. Што зрабіць? Вот у гэты трэці падпункт, паднацыянальны, пад ідэю сучаснасць, вот веданне ўсімі і валоданне ўсімі мовай, яно ўваходзіць ці не? Гэта вельмі спрэчнае пытанне. Канешне, я лічу, што ўсе павінны ведаць мову, больш за то, як я сказала, я лічу, што яе ведаюць. Але каб «Жыве Беларусь» лозунг сапраўды стаў нацыянальнай ідэяй, з далейшай расшыфроўкай у вялікія канцэпцыі, як гэта хочуць нашы навукоўцы, у іх нічога не атрымоўваецца, мы павінны зрабіць крышачку, дзяржава наша, крок назад да тых часоў, калі забараніла гэты лозунг і забараніла нацыянальныя сімвалы. Бо ўсё ж такі гербам не забараніла, а зрабіла яго такім негатыўна нацыяналістычным такім акрасам. Ну, калі за яго каралі, то забараніла. Калі людзі, нікому ж не прыйдзе ў галаву, там «Жыве Амерыка» пакараць чалавека за такі вокліч. Наоборот, скажуць, патрыёт, цудоўна. А ў нас каралі, штрафы выпісвалі, бо крычаў антыдзяржаўныя лозунгі. Таму, ўсё ж такі, я лічу, забараніла. І потым нейкімі хітрыкамі, вось цяпер ужо, зразумеўшы, што, у канцы канцоў, людзям проста немагчыма закрыць рот. Як закрыць рот вось гэтаму стадыёну? Можна сцяг атабраць, можна герб атабраць, можна нейкія там налепкі сарваць з заплечніка. Як закрыць рот? Як прымусіць стадыён не крычаць «Жыве Беларусь»? Як? Ніяк. Не пускаць на стадыён. Немагчыма, толькі стэрыльным яго зрабіць, пустыя, каб былі трыбуны і ўсё. І таму вось яны цяпер і не прызнаюць, і нібыта ўжо і так і не караюць, і неяк вось такая сітуацыя. Але каб усё гэта расставіць па сваіх месцах, беларуская дзяржава павінна зрабіць крок назад. Магчыма, правесці рэферэндум зноў па нацыянальнай сімволіцы. Бо ніхто, тыя ж стадыёны. Там недзе 1-2, можа быць, чырвона-зялёных савецкіх сцяга, і то з нейкіх афіцыйных такіх спартовых камітэтах прадстаўнікі, бела-чырвона-белыя сцягі. Нацыянальныя сцягі, нацыянальны лозунг, нацыянальны герб і нацыянальны гімн павінны быць у гэтай краіне, на мой погляд. І украінскія падзеі, як мне падаецца, проста засведчылі гэта, бо у украінцаў жоўта-блакітны сцяг і іх гімн. Калі у Крыму, у вайскоўцаў у Крыма не было нават зброі, яны што рабілі? Яны пелі гімн і трымалі свой сцяг. Сёння у патрыётаў Беларусі абрубілі карані, забраўшы гэтыя сімвалы. Сёння ніводзін з дзяржаўных афіцыйных сімвалаў не з'яўляецца сімвалам суверэннай, самастойнай, гістарычна маючай права на існаванне Беларусі. Ні савецкі сцяг, ні савецкі гімн, ні савецкі герб. Гэта ўсё нейкія навадзелы, крыху нешта ператворанае БССР. Мы ж не хочам БССР будаваць, мы ж не хочам быць у складзе нейкай іншай дзяржавы, правильно? Калі у нас свая нацыянальная ідэя на будаўніцтва сваёй суверэннай краіны, у нас павінны быць і свае гістарычныя сімвалы. І вось якім чынам іх вярнуць? Рэферэндумам. Я не ведаю, але тое, што гэта пытанне проста патрабуецца, то, на мой погляд, відавочна.
Хотел привести пример. То, что вы сейчас описали, ситуацию в Беларуси, очень похоже на ситуацию в Российской империи во второй половине XIX века. С одной стороны, есть массовый рост такой симпатии вот, подданных к идеям русского национализма. Ну, славянофильство, вот что-то такое. Какое-то... Вот. И если мы посмотрим на линейку российских императоров, то Александр I – это абсолютно человек, который выглядит как космополит в европейском платье, в таких обтягивающих белых ритузах. В тех же самых белых ритузах Николай I, в тех же самых белых ритузах Александр II. А вот после Александра II уровень как бы, вот, симпатий вот этого русского большинства, великороссского большинства к национальным идеям стал такой, что все следующие оставшиеся два императора были с большими бородами, да, начинали ходить в национальном костюме. Немки, их немки жены ходили в кокошниках. И, в общем, все они пытались забыть тот французский, английский, немецкий язык, на котором они общались между собой дома. А выходя на публику, они играли таких в русских царей. Да, это абсолютно был такой политический маневр для того, чтобы удержаться на троне как можно дольше, для того, чтобы тебя националисты не снесли. Да? Я думаю, что в этом вот примерно то же самое, возможно, произойдет и с Александром Григорьевичем Лукашенком со временем. Да, он находится сейчас в положении вот такого вот российского императора. Да, вот он в белых ритузах, ну, как бы таких советских белых ритузах до сих пор ходит. А вот да, вот да, в красных каких-то вот галифе. Вот, как бы, вот, и слышит, как бы вот со всех сторон национализм там напирает. Да, я думаю, однажды мы проснемся, Александр Григорьевич вот в вышиванке, в какой-нибудь вышимайке. Он уже был у вышиванках, і нават на Дзень незалежнасці пару гадоў таму на прыёме там сваю прамову по-беларуску пачаў, потым, правда, не здолеў яе асіліць цалкам по-беларуску. Ну вот это похоже, как, знаете, Александр III начал отращивать бороду. Вот. Ну, что тычыцца таких палітычных складнікаў, то магчыма. Бараду мяккай беларусізацыі. Александр Григорьевич у нас быў, ён можа быць кім заўгодна, ён яшчэ на... Асаблівасць яго як палітыка ў тым, што ён арыентуецца на аўдыторыю. Ён калі яшчэ толькі выбіраўся на пасаду прэзідэнта, на радыё «Свабода» ён даваў адно інтэрв'ю, газеце «Праўда» зусім іншае інтэрв'ю. Карацей, тут сказаў, забраў слова. Тут... Хаця відавочна, што гэтыя ягоныя настроі, ностальгія па савецкіх часах, і нейкія такія расчараванні ёсць там інтэграцыі і адчуванне ўжо каштоўнасці Беларусі як сваёй зямлі, а не там нечыя зямлі. Яно ў ім зразумела, што там ужо праз 20 гадоў з'явілася. Але што тычыцца нацыяналізма расійскага і беларускага, вось я пра што хачу сказаць. Россия – великая империя. У России, у империях, конечно, национализм – это складник, які спрыяе развалу дзяржавы. У невялікіх дзяржавах национализм – это складник, які спрыяе таму, каб яе захаваць, гэтую дзяржаву. Гэта я не маю, конечно же, на увазе такі брутальны нацыяналізм, што там хто не беларус па нацыянальнасці, не бярэм на дзяржаўную службу. Не, конечно. Але ідэя, нейкая вось ідэя павінна быць. У дадзеным выпадку гэта ідэя Беларусі. Я хочу прывесці з асабістага просто досведу прыклад. У мяне ёсць сяброўка блізкая, яна расіянка. Яна вырасла ва Ухце, і потым тут вучылася ў Беларусі ўжо ў аспірантуры і выйшла замуж у Беларусі. І вось калі здарыліся гэтыя крымскія падзеі, яна мне расказвала, яна ў той дзень мыла вокны дома. І на лавачцы ля пад'езда селі нашыя там жанчынкі беларускія, і так ім падабалася, што Крым ужо расійскі, яны пелі «Севастополь, город русских моряков». І вось моя гэта сяброўка, якая сама расіянка, она кажа, мяне такая злосць взяла, а яна была у сябе там на радзіме ва Ухце, там незадоўга да гэтага. І яна кажа, я высунулася, зараз кіпенем ліну, ідзіце па хатах на іх. Ну, говорит, просто ўжо не могла стрымацца. Яна говорит, я, як руская, этнічна руская, я Пуціна ўзяла за ягоны гальштук і цягнула ва Ухту,
каб ён там наводзіў парадак і не лез у Крым, каб ён на сваіх землях Расіі, якую ён узяў, каб ён там займаўся, наладжваў жыццё, а не на новыя нейкія там тэрыторыі ўсё вокам кідаў. Таму нацыяналізм у дадзеным выпадку яна, канешне, яна за Беларусь. Яна, канешне, нават думкі ў яе няма, што Беларусь там нейкім чынам можа ўвайсці ў склад Расіі ці павінна ўвайсці. Яна кажа, ні ў якім разе. Беларусь, тут трэба свая дзяржава, трэба наладжваць тут сваё жыццё. Яна ў Расію ехаць не хоча жыць. Тут значна лепш. Нават думкі такой, яна беларуска. Яна этнічна руская, але яна беларуска па духу сваім. Таму нацыяналізм гэта не нацыянальнасць, гэта стаўленне да краіны, у якой ты жывеш. Да яе нейкіх важных рэчаў, каранёў, мовы, гісторыі, ну и так далее, и будучыня. Я хочу задать очень гадкий и подлый вопрос. Уже один раз задавал, еще раз задам. Представим себе, что Москва, она не такая, как сейчас она есть, да? А она такая, как ее придумывал Борис Николаевич Ельцин, как ее придумывал Чубайс, Гайдар и так далее. Предположим, что европейские все эти реформы удались. Предположим, что Россия сейчас вместо того, чтобы вот церковь, казаки, плети, вот, духовность, скрепы, оккупация территорий, какие-то бесконечные скандалы с троллями, подкуп, ну, в общем, вот это весь кошмар. Да? Вместо этого в России какой-нибудь свой Илон Маск, какой-нибудь свой светлый и прекрасный Цукерберг. А из России просто прут новые технологии, инновации, какие-то вот... И причем это не технические вещи, да, а в том числе и гуманитарные. То есть вы приезжаете в Москву и видите, что вы хотели бы, чтобы Беларусь стала именно такой. Да, не в Москву, бог с ним, а в Ухту. Вот вы приезжаете в Ухту и смотрите, боже мой, Ухта прекрасна. И я хотела бы, чтобы эта Ухта была у меня в Беларуси. Вот в этой ситуации, если бы Москва была таким генератором света, добра, счастья, да, вот был бы смысл в белорусском национализме или нет? Конечно. Бо ў любым выпадку мэта захаваць сваю дзяржаву і не залежыць ні ад каго, ні ад Злучаных Штатаў. Ну, не залежыць не ў тым сэнсе, што мы нічога не купляем, мы туды не ездзім, мы байкот там палітыкам, таварам і ввогуле не ведаем такую краіну. У нас на нашай карце, на нашай глобусе яе няма. І айфоны трактарам. Так, не ў гэтым сэнсе. Але мы не павінны, мы, беларусы, жывучы ў Беларусі, не павінны думаць так, як нехта ў Крамлі нам скажа, ці ў Белым доме, ці, не ведаю, там, у Брусэлі. У нас ёсць свая краіна, у нас ёсць свае інтарэсы, у нас ёсць свой погляд на сваё месца ў свеце, на сваё жыццё, на тое, якімі мы павінны быць. Разумееце? Таму цудоўна, калі Расія будзе сучаснай, калі там будуць Іланы Маскі. Я думаю, значна большая колькасць людзей будзе туды ездзіць і на экскурсіі, і на працу, і туры з Масквы ў Мінск не будуць лічыцца турамі свабоды, бо тут можна купіць добры сыр, добрае там, я не ведаю, віно і іншыя санкцыённыя тавары. На заканчэнне я дадам троху ваяўнічасці. Міраслаў Лазоўскі, былы фігурант справы патрыётаў, у нас в эфіры сказаў, што вот нацыянальныя ідэі для беларусаў сёння павінна стаць уменне бараніць сваю краіну ад захопнікаў і чужынцаў, гадаваць вот сваю нацыянальную беларускую армію, гадаваць людзей, якія гатовы аддаць жыццё за гэтую краіну. У вашай бачанне, вот Беларусь, жыве Беларусі будучыня, гэты складнік прысутнічае? Ну, я б ставіла пытанне шырэй. Гадаваць патрыётаў Беларусі. Прычым іх жа немагчыма гадаваць, там, падпісаць указ і сказаць, все, заўтра пачынаем падрыхтоўку патрыётаў. Заўтра ты патрыёт. Так. Гэта ж немагчыма зрабіць. Што там вось зараз у нас нейкія там будуць школы патрыятычнага там выхавання, там нешта такое, Міністэрства адукацыі. Ну, гэта глупства і ўсё. Глупства, фармальная нейкая там адпрацоўка нейкіх загадаў, напэўна. Я не ведаю, навошта яны гэта робяць. Патрыёт краіны – гэта чалавек, які сапраўды хоча, каб ягоная краіна жыла, хоча сам у гэтай краіне жыць, хоча
зрабіць для гэтай краіны як мага больш і ганарыцца тым, што ён беларус, што ён грамадзянін гэтай краіны, што яна квітнее, што яна жыве, што яна сучасная, і што яму ў ёй добра, і яму, і ягоным дзецям, што ён шчаслівы. Чым больш такіх шчаслівых будзе людзей, тым больш будзе шчаслівая краіна. А армія – гэта адзін складнік. Зразумела, што мы павінны сябе бараніць. Зразумела, што ў нашай краіны нават не толькі армія, бо калі нешта здараецца важнае, вось возьмем Украіну. Каб яны спадзяваліся толькі на армію, нічога б там не было. У іх былі патрыёты. Таму армія, так, яна павінна быць сучасная, там, зброя, ўсё, што адпавядае там часу, выклікам сённяшняга дня і сённяшняй палітычнай сітуацыі. Але галоўнае, каб былі патрыёты, якія пойдуць за той тэхнікай бараніць сваю краіну. Але не скажуць, ну і добра, а можа ў Расіі там заробкі больше, дык будзем жыць у Расіі, ці ў Польшчы, там, ну так і добра. Ну, може так і трэба. А може так і трэба. Зараз вот хочется на заканчэнне сказаць, а вот давайте зараз вот у 3 голаса і гукарэжысера попросім далучыцца, выгукнуць гэты вот нашу нацыянальную ідэю. Ну, Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! І на завяршэнне ад нашага партнёра Сімбаль-Бай, крамы з нацыянальным каларытам, Светлане Каринкиной. Вось гэты падаруначак, не ведаю, бачна ці не бачна, з нашым старадаўнім сімвалам старадаўняй літвінскай пагоняй. Не спыніць, не стрымаць. Ідэя X на Еўрарадыё.